Вітаю, шановныя сябры! Сёння паговорым пра Адама Ганорыя Кіркора, чалавека, даследчыка, які зрабіў вялікую справу ў нашай гісторыі. Ён жыў з 1819 да 1886 году. Пражыў не такое ўжо вялікае жыццё, але зрабіў надзвычай шмат. Газета «Наша Ніва» ў 1911 годзе змясціла спецыяльны артыкул, прысвечаны 25годдзю ягонай смерці. І ў гэтым артыкуле, які напісаў Рамуальд Зямкевіч, ён назваў Адама Ганорыя Кіркора нястомным даследчыкам Беларусі, які спрычыніўся да развіцця беларускай нацыянальнай культуры. У пачатку 21 стагоддзя мы можам канстатаваць, што да гэтага часу ў беларускай гістарыяграфіі няма спецыяльнай манаграфіі, прысвечанай біяграфіі Кіркора. Асоба ён быў шматграннай, ён зрабіў вельмі шмат і ў розных сферах. Ён быў пісьменнікам, археолагам, гісторыкам, краязнаўцам, этнографам. Ён склаў першы беларускі слоўнік. На сёння мы можам сказаць, што былі спробы складання ў Чачота, былі ў іншых навукоўцаў, але такі першы надрукаваны расейска-беларускі слоўнік – гэта менавіта Кіркор. Ён быў патрыётам Вялікага княства Літоўскага. Ён заўсёды пісаў пра Літву і Беларусь разам. Ён быў вялікім прыхільнікам Вільні, склаў першы пуцяводнік па Вільні, такі, скажем, экскурсійныя маршруты распрацоўваў па сталіцы Вялікага княства Літоўскага. Выдаваў часопісы, ён выдаваў газеты. Ён жыў у Вільні, ён жыў у Пецярбургу, ён жыў у Кракаве. Яго былі ўзлёты і падзенні. Ён быў на вяршыні славы, калі ягоныя выданні мелі каля 3000 падпісчыкаў, такі як, напрыклад, кур'ер Віленскі. І быў у абсалютным заняпадзе, калі пазычаў грошы на лекаванне і нават на ежу падчас свайго жыцця ў Кракаве. Ён быў чалавекам нястомнай энергіі. Ён заўсёды імкнуўся працаваць. І працаваць, каб спазнаваць даўніну, беларускую даўніну. Вось пра гэтага чалавека мы сёння трошкі паговорым. Аўтар некралогу па Адаме Кіркоры Мікола Янчук, ён ставіў яго ў адзін шэраг з такімі выбітнымі навукоўцамі, як Зарыян Даленга-Хадакоўскі, Еўстах Тышкевіч, Тэадор Нарбут і Ян Чачот. Нагадаю, што пэўны час лічылася, што Адам Ганор Кіркор нарадзіўся ў 1818 годзе і што ягоным бацькам быў уніяцкі святар. Гэта было ў некралогу аўтарства Янчука, таксама гэта было ў Рамуальда Зямкевіча праз 25 гадоў пасля ягонай смерці. Аднак у 1930 годзе было высветлена, што нарадзіўся ён на самым пачатку 1819 году, дзесьці ў студзені, і ягоным бацькам быў шляхціц. Увогуле Кіркоры яны паходзілі з беларускай шляхты татарскага паходжання. Кіркор, хутчэй за ўсё, старэйшы, маецца на ўвазе бацька Адама. Караль Кіркор, ён меў маёнтак Слівін у былым Мсціслаўскім ваяводстве Рэчы Паспалітай альбо ў Магілёўскай губерні Расійскай імперіі. Дакладна усталяваць месца вось гэта маёнтку, фальварку Слівін немагчыма, таму што у Мсціслаўскім павеце 5 такіх фальваркаў ёсць. Відавочна, што ён нарадзіўся на самым усходзе сённяшняй Беларусі, у шляхецкай сям'і. Ягонага бацьку звалі Караль, як я ўжо казаў, а маці Тэафіла. Ён вучыўся ў сваім маёнтку, бацькі наймалі яму настаўнікаў, пасля чаго паступіў у Магілёўскую гімназію. У Магілёўскай гімназіі ён правучыўся 2 гады з 1832 па 1834, пасля чаго перавёўся ў Віленскую гімназію, якую скончыў экстэрнам у 1838 годзе і паступіў на службу ў Віленскую казённую палату. Таксама ёсць звесткі, што ён вучыўся ў Віленскім дваранскім інстытуце і пазней ужо быў сакратаром Віленскага губернскага праўлення. Такім чынам ён пачаў кар'еру чыноўніка, што было даволі тыповым для збяднелай беларускай шляхты. Таксама трэба прыгадаць такі факт, што ўжо ў 1864 годзе за родам Кіркораў не значылася ніякай нерухомасці. Значыць, фактычна служба была адзінай крыніцай ягоных даходаў.
Дык вось ён пасля гімназіі, пасля заканчэння віленскай гімназіі меў такія адзнакі, якія можна лічыць у цэлым як пасрэдныя. Ён не быў там выбітным вучням, выдатнікам, аднак ён вельмі добра заінвеставаў у вывучэнне расейскай мовы. Мясцовыя выраджэнцы, маецца на ўвазе прадстаўнікі беларускай шляхты, якія добра ведаюць расейскую мову, гэта былі даволі нечастыя выпадкі. Адзін з ягоных апанентаў, Юльян Клячко, пісаў пра Адама Ганора Кіркора, што пасля Магілёўскай гімназіі, калі ён прыехаў у Вільню, ён фактычна не валодаў расейскай мовай. Толькі пісьмовай толькі мог чытаць, але размоўнай мовай ён фактычна не валодаў. Вось за гэтыя 4 гады, які ён пражыў у Вільні, ён дасягнуў узроўню выдатна і нават атрымаў адзнаку. Такім чынам, вось яго ахвотна прынялі ў Віленскую казённую палату. Калі паглядзець на дакументы, то ён быў залічаны ў дзень падачы заявы. Таму ён падаў заяву, і ў той жа дзень кіраўнік гэтай палаты падпісаў загад пра яго залічэнне на службу. Што гэта быў за час? Ён прыязджае ў Вільню праз 4 гады пасля паўстання 1830-1831 гадоў. Ужо закрыты Віленскі універсітэт, аднак застаюцца дзве акадэміі: духоўная акадэмія і медыка-хірургічная акадэмія, якія былі арганізаваны на месцы факультэта. Ёсць прафесура Віленскага універсітэта, ёсць пэўныя навуковыя асяродкі. Да 40-х гадоў 19 стагоддзя гэта сістэма яшчэ працягвае функцыянаваць. І таму Кіркор знаёміцца з тымі людзьмі, якімі яму было цікава знаёміцца. У першую чаргу гэта прафесура ці былая прафесура былога Віленскага універсітэта. Як сведчаць дакументы, сам Адам Ганор Кіркор, на яго асаблівы ўплыў аказаў прафесар былога Віленскага універсітэта Міхал Гамаліцкі. Ён быў археолагам, ён даследаваў мінуўшчыну Літвы і Беларусі, Вялікае княства Літоўскага, і вось Адам Ганор Кіркор, ён захапіўся справай даследавання краязнаўства. Аднак першыя ягоныя публікацыі былі не ў Вільні. У Вільні пасля задушэння паўстання грамадскае культурнае жыццё фактычна замёрла і толькі трымалася на энтузіязме такіх выдатных краёвых інтэлігентных прадстаўнікоў, як, напрыклад, Юзеф Ігнацый Крашэўскі. Кіркор піша свой першы артыкул у Петербург, у польскамоўны часопіс «Тыгоднік Петербургскі». У гэтым часопісе змяшчаецца ягоны артыкул пад назвай «Навіны з Вільні». Навіны былі тэатральныя. Ён наведаў тэатр, у Вільні тады функцыянаваў тэатр, і ён апісваў тэатральнае жыццё. Ён увогуле захапляўся тэатрам. Нагадаю, што першы свой часопіс, першае сваё ўласнае выданне, часопіс «Радэгаст», які быў прысвечаны літаратурнаму і навуковаму жыццю, Адам Ганор Кіркор цалкам прысвяціў Віленскаму тэатру. Ён абвясціў усім падпісчыкам, што ўсе грошы па падпісцы, якія атрымае гэты часопіс, яны пойдуць на Віленскі тэатр. Ён апісваў віленскае тэатральнае жыццё і праз пэўны час ажаніўся з актрысай Віленскага тэатру Еленай Маеўскай. Таксама ў гэты ж час ён, а гэта 1843 год, Адаму Ганору Кіркору 24 гады, ён пачынае сваё першае выданне. Свае першыя, дарэчы, працы ён падпісвае сваім уласным прозвішчам. Прытым абодва імёны Адам Ганоры Кіркор. Аднак наступныя працы ён падпісвае ўжо псеўданімам, звычайна псеўданім ягоны быў Ян Саслівіна. Дык вось чаму ён змяніў такі стыль подпісу сваіх публікацыяў. Мне здаецца, што вельмі важным момантам тое, што першы часопіс ягоны, які выйшаў у 1843 годзе, вось гэты «Радэгаст», ён выклікаў даволі такія нестаноўчыя, скажем, мякка водгукі. Ён быў вельмі жорстка крытыкаваны. Крытыкаваны за ўрыўкавасць, крытыкаваны за тое, што сабраныя матэрыялы не звязаныя адзін з адным. І Адам Ганор Кіркор, якому было 24 гады, які хацеў адрадзіць інтэлектуальнае жыццё ў Вільні, ён атрымаў свой першы удар, але далёка не апошні. Удар у тым сэнсе, што ягонае вось гэтае дзіця інтэлектуальнае, яно было раскрытыкавана. І таксама раскрытыкаваны ягоныя ўласныя працы пра тэатр. Ён фактычна на той момант пісаў толькі пра тэатр. Раскрытыкаваў таксама той жа часопіс, «Тыгоднік Петербургскі», які і друкаваў ягоныя першыя публікацыі. Вось у гэтым жа выданні была вельмі крытычная публікацыя пра альманах Адама Кіркора. Пасля гэтага ён пачынае падпісвацца псеўдонімам Ян Саслівіна.
Нягледзячы на тое, што выйшла такое фіяска з ягоным першым выданнем, ён не пакідаў надзею заснаваць свой часопіс. Нават такі выпадак прывяду. У 1845 годзе ён атрымаў за такую руплівую службу трохмесячны адпачынак. Адпачынак з 5 траўня па 5 жніўня 1845 году і вырашыў правесці яго ў Адэсе. Ён паехаў у Адэсу на мора, каб адпачыць, і там жа праз месяц ён падае ўжо адэскаму губернатару заяву на дазвол выдаваць літаратурны часопіс, літаратурны журнал. Ён хацеў выдаваць на расейскай мове яго, і толькі дзякуючы таму, што была доўгая бюрократычная працэдура рэгістрацыі новага перыядычнага выдання, гэта задума не рэалізавалася. Але ўсё вышэй прыведзенае сведчыць пра тое, што Адам Кіркор, ён фактычна ні хвіліны не мог сядзець без справы. Пасля вяртання ў Вільню у тым жа 1845 годзе ён засноўвае новы часопіс, які называецца па-польску «Памятнікі ўмысловыя» ці «Помнікі разумовага жыцця». Ён змяшчае самыя розныя артыкулы самых розных аўтараў. Выходзіць 3 выпускі, 3 нумары гэтага часопіса, і тут усюды ён падпісваецца зноў жа псеўдонімам Янса Слівіна. І ў гэты час ён ужо пачынае цікавіцца менавіта этнаграфіяй, статыстыкай, гісторыяй, лексікаграфічнымі даследаваннямі Беларусі і Літвы. І асабліва яго цікавіць Вільня і Віленская губерня. Ён становіцца членам Віленскага губернска-статыстычнага камітэта. І праз пэўны час яго прымаюць у расійскае імператарскае археалагічнае таварыства. Ну, што такое Віленскі статыстычны камітэт? Гэта установа, якая займалася апісаннем, поўным апісаннем Віленскай губерніі. І тут ён праяўляе сябе ў такой сферы, якую мы бы сёння назвалі народазнаўства. Вывучае этнаграфію, ён вывучае фальклор, ён вывучае мову, ён вывучае таксама археалогію. Ён раскапаў за гэты перыяд, вось 40-50-е гады, прыкладна каля 1000 курганаў на тэрыторыі сучаснай Літвы і Беларусі. У 1850 годзе ён пачынае рэдагаваць памятныя кніжкі Віленскай губерніі. У гэтых выданнях было 2 часткі. Першая частка прысвечана афіцыёзу, там розныя ўрадавыя паведамленні, таксама паведамленні пра прызначэнні чыноўнікаў, спісы чыноўнікаў па розных ведомствах расійскай імперіі. А другая частка неафіцыйная. Дык вось неафіцыйную частку рэдагуе і сам піша Адам Ганоры Кіркор. Ён піша свае віленскія ўспаміны. Ён так называе свае артыкулы, прысвечаныя Віленшчыне. Таксама змяшчае храналагічны паказальнік славутых падзеяў айчыннай гісторыі Віленскай губерніі да 1852 году. Гэта фактычна канцэнтраваная гісторыя Вялікага княства Літоўскага ад старажытных часоў да сярэдзіны 19 стагоддзя. Ён выпускае гэтыя віленскія памятныя кніжкі Віленскай губерніі да 1854 году. У 1854 годзе ён становіцца членам імператарскага геаграфічнага таварыства. Вельмі цікавы момант, што ён пачынае публікавацца ў Расіі. Ён публікуецца ў Петербургу і ў Маскве. І яго заўважаюць менавіта як навукоўца, спецыяліста па гісторыі Беларусі і Літвы, па спецыяліста па гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Ён піша, напрыклад, у весніку Рускага геаграфічнага таварыства такі артыкул пад назвамі «Насельніцтва горада Вільні і яго статыстыка за апошнія 22 гады». Это 1854 год. Найцікавейшы артыкул, у якім змяшчаецца вельмі шмат новай статыстыкі і таксама вельмі шмат звестак па гісторыі Вільні таго часу. У 1857 годзе Кіркору удаецца рэалізаваць сваю задуму па рэгістрацыі часопіса. Ён атрымаў дазвол асабіста ад губернатара Назімава па выданні часопісу «Тэка Віленская» ці «Віленская тэчка». Перад гэтым ён у 1856 годзе, калі пачалася так званая севастопольская адліга, калі пачаў цараваць новы цар у Расіі Александр II, і калі пачалася лібералізацыя і паляпшэнне ў адносінах расійскай улады з грамадствам Беларусі і Літвы, вось у гэты час ён падае такую заяву на рэгістрацыю часопіса пад назвай «Літоўская пагоня».
Але з такой назвай улады не дазволілі зарэгістраваць часопіс, і ён яго пераназваў у Тэка Віленска. Дык вось ён піша ў гэтай Тэцы Віленскай даволі шмат этнаграфічных даследаванняў. Артыкуле «Этнаграфічны погляд на Віленскую губерню» змяшчае вялікую беларускамоўную частку. Проста запісана каля 100 беларускіх песняў і больш за 200 прымавак і прыказак. Ну, фактычна, ён пачынае вялікую такую беларускамоўную серыю публікацыяў. Там жа ён змяшчае свой вось гэты першы даволі такі значны беларуска-расейскі слоўнік. То бок ён тлумачыць, што азначаюць тыя ці іншыя беларускія словы, сабраныя на тэрыторыі Віленскай губерні. І гэта вельмі цікавае такое чытво. В том сэнсе, што гэтыя словы яны ўжо набываюць такое літаратурнае значэнне. У 1856 годзе ён выдае такое вельмі цікавае выданне, якое называецца «Прагулкі па Вільні і яе ваколіцах». Ну, фактычна, гэта матэрыял такі гістарычна-турыстычны, такі першы турыстычны пуцяводнік. У 1859 годзе, прабачце, кніга была выдадзена паўторна дапаўненнямі. У 1856 годзе па-польску і па-расейску з дадаткамі баліцкага і сыракомлі выйшлі запіскі Віленскай археалагічнай камісіі. І вот тут мы звяртаемся да такога вельмі важнага перыяду ў ягоным жыцці. Самы канец 1855 году у Вільні засноўваюцца дзве інстытуцыі. Першая — гэта Віленская археалагічная камісія, якую засноўвае граф Яўстах Тышкевіч. Для тых, хто цікавіцца ягонай біяграфіяй Яўстаха Тышкевіча, звяртаю ўвагу, што ў нас ёсць асобны выпуск. Можна да яго звярнуцца і паглядзець ці перагледзець. І другая інстытуцыя — гэта музей старажытнасцяў. Ну, ён так і называецца — Віленскі музей старажытнасцяў. З абодвума гэтымі інстытуцыямі пачынае супрацоўнічаць Адам Ганорый Кіркор. І ў Віленскай археалагічнай камісіі ў музеі старажытнасцяў ён займае другое месца пасля ягонага заснавальніка графа Яўстаха Тышкевіча. Ён робіць каталог, першы каталог Віленскага музея старажытнасцяў. Што такое каталог? Гэта велізарная такая кніга, дзе апісваюцца больш за 3000 экспанатаў, якія апісваюць старажытнасць Беларусі і Літвы. Дарэчы, у яго ўсюды вось гэта ідзе побач. Ён кажа, што Віленская губерня, яна дзеліцца на дзве часткі — балцкую і славянскую, літоўскую і беларускую. І вось гэта Беларусь і Літва, Вялікае княства Літоўскае, заўсёды ў яго ідуць у супольнасці. Пераліковы каталог Віленскага музея старажытнасцяў ён дае інфармацыю па гісторыі Літвы і Беларусі, якая базуецца на канкрэтных гістарычных прадметах. У гэты час ён піша нарыс княжання вялікага князя літоўскага Вітаўта, дзе кажа, што Вялікае княства Літоўскае дасягнула найвялікшага тэрытарыяльнага абсягу і найвялікшай магутнасці пры гэтым валадары. У 1857 годзе таксама, вось, як я ўжо казаў, выходзіць расейска-беларускі слоўнік Адама Ганорыя Кіркора. Аднак вельмі цікавы момант, што вось у яго з'яўляецца вельмі шмат супрацоўнікаў, расце ягоная папулярнасць, расце ягоны аўтарытэт. 1858 год, здаецца, ён на вяршыні сваёй славы. Ёсць салон Кіркора, ёсць гурток Кіркора. Ну, напрыклад, Владзімір Караткевіч у рамане «Каласы пад сярпом тваім» ён выразна піша пра тое, што у Кіркора дома збіралася ўся віленская інтэлігенцыя. І трэба адзначыць, што вось заснаванне Тэкі Віленскай ён адзначае урачыстым абедам у сваім доме. Аднак у канцы 1858 году чарговы удар. Тэка Віленская забаронена ўладамі. Чаму яе забаранілі? Рэч у тым, што Кіркор ён запрашаў да супрацоўніцтва шмат людзей, якія жылі як у межах расійскай імперыі, так і за межамі расійскай імперыі. У 1858 годзе ён запрасіў да супрацоўніцтва Яўхіма Лялевеля. Яўхім Лялевель — гэта вядомы гісторык, выкладчык Віленскага універсітэту яшчэ ў часы філаматаў і філарэтаў, удзельнік паўстання 1830-31 году. Ну, нагадаю, што была амністыя удзельнікам паўстання ў 1856 годзе. Таму Лялевель ён не з'яўляўся такой асобай нон-грата ў расійскай імперыі фармальна. Але фактычна, паколькі Кіркор яго запрасіў, хоць ён і адмовіўся і напісаў ліст, у якім кажа, што я адмаўляюся супрацоўнічаць з гэтым часопісам, і Кіркор змясціў гэты ліст на старонках Тэкі Віленскай, усё адно часопіс быў
закрыты, забаронены. І гэта быў такі вялікі надлом у жыцці Кіркора. Гэта адбывалася адначасова з вельмі важнай падзеяй. У 1858 годзе у верасні, 6-7 верасня у Вільню прыехаў сам імператар Александр II. Гэтую падзею Адам Ганорый Кіркор выдаў спецыяльны альбом. Ён рыхтаваўся і выдаў альбом на прыезд Александра Миколаевича, императора Александра Миколаевича у Вільню. У гэтым альбоме ён быў чатырохмоўны. Там былі артыкулы па-расейску, па-польску, па-французску і па-беларуску. Беларускі верш, дарэчы, склаў Вінцэць Каратынскі, які удзельнічаў у літаратурным гуртку Адама Ганоры Кіркора. Дык вось гэты альбом, які падаравалі імператару і быў надрукаваны у друкарні Тэафіла Глюкберга у Вільні. У гэтым альбоме быў таксама вялікі артыкул, фактычна манаграфія на 150 сторонак Адама Ганорыя Кіркора. Гэты артыкул ён быў прысвечаны гісторыі Вільні і віленскага краю. Аднак, паколькі віленская інтэлігенцыя яна падаравала гэты альбом імператару, расійскаму імператару, гэта выклікала вялікі рэзананс на эміграцыі. І вось тыя людзі, якія былі пасля паўстання 30-31 году на эміграцыі, яны абрынуліся на Кіркора. Быў такі вось Юльян Клячко, які напісаў цэлы артыкул з назвай «Адступнікі» ці «Здраднікі», пра тых людзей, якія напісалі ці змясцілі артыкул у гэтым альбоме, падараваным Александру II. Ён казаў, што Адам Кіркор і ягоныя прыспешнікі хочуць адарваць Літву, мелася на ўвазе Вялікае княства Літоўскага, ад Польшчы і далучыць да Расіі. Такім чынам, у Расіі расійскія ўлады Адама Ганорыя Кіркора яны пераследавалі за тое, што ён звярнуўся да Яўхіма Лелявеля, якога лічылі польскім сепаратыстам, і закрылі часопіс, выдаваны Адамам Кіркорам. А эмігранты абрынуліся на яго за сустрэчу з імператарам Александром II і прысвячэнне яму адмысловага альбома. Такім чынам ён апынуўся пад двума ударамі. Рамуальд Зянкевіч ён так апісваў гэту сітуацыю, што на Кіркора абрынуліся і палякі, і расейцы. Палякі за тое, што ён быў недастаткова прапольскім, а расейцы за тое, што ён быў недастаткова прарасейскім. І гэта яшчэ раз сведчыць пра тое, што Адам Ганорый Кіркор быў патрыётам Вялікага княства Літоўскага. Ён быў ліцвінам, ён быў беларусам, ён быў літоўцам, як некаторыя кажуць, але ён не адносіўся ні да польскага, ні да расейскага лягераў, як тады казалі. Нягледзячы на гэта, Кіркор не апусціў рукі. У 1859 годзе ён адкрыў у Вільні ўласную друкарню. І гэта было вялікае дасягненне. З гэтага ж году, 1859, кожную суботу ў доме Кіркора збіралася віленская інтэлігенцыя. Гэты гурток Раман Зянкевіч назваў «Крывіцкі звязок», грунтуючыся на тых звестках, пра якія ён сам чуў асабіста. Нагадаю, што гэта самы пачатак 20 стагоддзя, таму Зянкевіч мог чуць звесткі пра гурток, які гуртаваўся вакол Кіркора з вуснаў непасрэдных відавочцаў. Гэта быў літаратурны гурток, на якім чыталіся беларускія, польскія, літоўскія вершы інтэлігенцыі краёвай, таму што ён заўсёды быў прыхільнікам таго, каб развіваць беларускую мову, літоўскую мову. Дарэчы, ён вельмі шмат зрабіў для літоўскага нацыянальнага адраджэння, польскую мову, расейскую мову, ён сам вельмі добра пісаў па-расейску. Удзельнікамі гэтага гуртка былі Уладзіслаў Сыракомля, Антоні Эдвард Адынец, Станіслаў Манюшка, Тэадор Нарбут, Яўстах і Канстантін Тышкевічы, Ігнат Хоцька, Вінцэнт Дуін-Марцінкевіч і Вінцэнт Каратынскі. З 1860 году Адам Кіркор ён пачынае выдаваць уласную газету. Газета называлася «Віленскі веснік» альбо «Кур'ер Віленскі». І тут зноў жа яго спаткаў вялікі поспех. Калі да прыходу у газету Кіркора яе наклад быў 10-400 асобнікаў, то ўжо праз год пасля таго, як ён стаў галоўным рэдактарам, больш за 3000 асобнікаў. І зноў жа да поспеху прывялі гістарычныя публікацыі. Вельмі шмат рознай краязнаўчай інфармацыі, і відавочна, што тады грамадства, якое прачнулася, як казалі, што адбыўся рух у грамадстве, гэта быў час, калі вялікіх рэформаў расійскай імперыі, пярэдадзень паўстання 1863 году, у грамадстве была вельмі высокая ступень цікавасці да ўласнай гісторыі, да гісторыі Літвы і Беларусі. Адам Ганорый Кіркор у гэты час напісаў працу «Літва
у гістарычных, навуковых і статыстычных адносінах. Таксама апублікаваў у Маскве працу «Манетная справа ў Літве». Такім чынам ён усё больш і больш падступаецца да таго, каб выдаць такую сістэматычную гісторыю Вялікага княства літоўскага. Дарэчы, будзе сказаць, што калі ў 1910 годзе выйшла кароткая гісторыя Беларусі Вацлава Ластоўскага, то сам Ластоўскі адзначаў, што ў многім ён напісаў сваю гісторыю дзякуючы працам Кіркора і спасылаўся на перыядызацыю Кіркора, на ягоныя даследаванні. Ён змясціў некалькі публікацыяў, прысвечаных этнаграфічнаму апісанню Віленскай губерніі, маецца на ўвазе ў самой Расіі. У Маскве і ў Пецярбургу, калі ён пісаў пра Віленскую губернію, ён усюды да сваіх апісанняў дадаваў невялікія беларускія слоўнічкі. Каб было зразумела, што ў Віленскай губерніі, частка Віленскай губерніі размаўляе па-беларуску, і таксама слоўнікі з літоўскай мовы, што ёсць таксама сведчаннем пра тое, пра што мы казалі вышэй. Аднак з пачаткам паўстання 1863 году, увядзеннем ваеннага становішча, прыездам Мураўёва, новага губернатара Міхаіла Мураўёва ў Вільню, віленскі веснік ён быў закрыты, не фармальна, але фактычна закрыты. Па-першае, Мураўёў запатрабаваў, каб была скарочана, фактычна знішчана нефармальная частка, неафіцыйная частка віленскага весніка. Неафіцыйная частка віленскага весніка — гэта тое, дзеля чаго людзі падпісваліся і чаму чыталі. Калі там пачалі друкаваць толькі ўрадавыя пастановы, то, канешне, колькасць падпісчыкаў адразу зменшылася. І ў 1864 годзе Кіркор вымушаны быў адмовіцца ад свайго выдання, а пазней праз год пераехаў у Пецярбург. Ён вырашыў, што для расійскага чытача, а ў расійскім грамадстве пасля паўстання 1863-64 гадоў рэзка ўзрасла цікавасць да гісторыі Беларусі. Ён вырашыў, што будзе выдаваць у Пецярбургу такую газету. Разам з Канстанцінам Юматавым ён заснаваў газету «Новае время», і ў гэтай газеце будзе знаёміць расійскага чытача, у першую чаргу сталічнага чытача, з гісторыяй і культурай Беларусі і Літвы. У 1867 годзе выйшаў першы нумар газеты, і яна выходзіла да канца 1871 года. То бок 4 гады ён выдае гэту газету. Аднак, як высветлілася, зноў на яго крытыка абрынулася з двух бакоў. З боку, які быў прыхільны да паўстання, казалі, што ён занадта лаяльны да расійскіх уладаў. А з боку расійскіх уладаў яго абвінавачвалі ў спачуванні паўстанцам. У выніку газета збанкрутавала, і ў 1872 годзе ён пераехаў у Кракаў, то бок ён едзе за межы расійскай імперіі і пасяляецца ў абсалютна новым для сябе месцы ў Польшчы. Упершыню ён патрапіў на тэрыторыю Польшчы, хоць шмат пісаў пра Польшчу і па-польску, добра ведаў польскую мову. У Кракаве ён таксама не спыняе выдавецкую дзейнасць. Ён выдае часопіс «На дзісь», на сёння выйшла 3 нумары. Была вельмі складаная сітуацыя ў яго. Рэч у тым, што ён не меў працы. У яго было хворае сэрца. Яму патрэбны былі пастаянныя лекі. Ён казаў, што я магу памерці ў любы час, але смерці я не баюся. Я баюся толькі не паспець таго, што я задумаў. І тут у 1882 годзе з Расіі, з расійскай імперіі прыходзіць да яго замова. Замова напісаць кнігу пра Літву і Беларусь. Такая серія «Жывапісная Расія», вось выдання Вольфа, у якім апісана была ўся расійская імперія. І вось том, прысвечаны гісторыі Літвы і Беларусі, даручылі напісаць фактычна эмігранту Кіркору, што, канешне, у выдаўцоў было вялікія сумневы, але паколькі Кіркор ён быў найлепшы спецыяліст, і гэта прызнанне таго, што ён найлепшы спецыяліст, яму даверылі. І вось ён піша такую працу пад назвай «Літва і Беларусь у гістарычных, этнаграфічных, статыстычных і археаграфічных адносінах». На сёння гэта вядома як апісанне літоўскага і беларускага палесся. Трэба сказаць, што ў самой расійскай імперіі выйшла негатыўная рэцэнзія на гэты том з подпісам Міхаіла Каяловіча. Каяловіч, які таксама займаўся гісторыяй заходняй Расіі, як ён пісаў, так ён называў Беларусь і Літву. Ён сказаў, чаму менавіта Кіркору даверылі пісаць гэты том, а не папрасілі тых, хто працуе ў Пецярбургу. Таму што Кіркор прадстаўляе чыста ускраінныя інтарэсы. Вось так пісаў Каяловіч. Такім чынам ён абвінаваціў зноў жа Кіркора ў такім
беларускім сепаратызме, так ці інакш. Аднак вось выдаўцы яны палягалі на тым, што менавіта Кіркор з ягоным багажом, з ягоным ведамі, з ягонай колькасцю рукапісаў, з ягонай колькасцю выданняў і з тым, што ён зроблены, ён ёсць найлепшы спецыяліст і найлепш ён рэалізуе тую задачу. Таму вось том выйшаў пад аўтарствам Кіркора. Паспеў выдаць 2 нумары Тэкі Кракоўскай, якая была працягам Тэкі Віленскай. Выйшлі 2 нумары ў 1884 годзе ў Кракаве. У гэты час яго здароўе значна пагоршылася, і ён пачаў распрадаваць свае рукапісы. Ён распрадаваў рукапісы як уласных даследаванняў, так і тыя, якія яму ўдалося набыць за жыццё. Апошні год яго становішча было вельмі складаным, ён памёр 23 лістапада 1886 году ў Кракаве, так і не пабачыўшы роднай Літвы і Беларусі. Дарэчы, у сваіх успамінах і ў сваіх рукапісах ён казаў, што калі я вяртаюся у думках у родны край, ён меў на ўвазе Мсціслаўшчыну родную, то гэтыя ўспаміны мяне саграваюць нібыта сонца. Памяць пра яго захоўвалася ў беларускім інтэлектуальным асяродку. Зноў жа звернемся да газеты «Наша Ніва», 1911 год, 25годзе смерці Кіркора. Выходзіць артыкул Рамуальда Зямкевіча у 49-м нумары «Нашай Нівы» за 1911 год, а пазней, у самым канцы 1911 года, выходзіць спецыяльная брашура кірыліцай і лацінкай. Брашура Зямкевіча прысвечана жыццю і дзейнасці Адама Генорыя Кіркора. Зямкевіч піша, што дзейнасць Адама Ганора Кіркора мела вялікае значэнне ў гісторыі беларускага нацыянальнага развіцця. Зямкевіч пісаў, што калі ў 1856 годзе ў Вільні арганізаваўся невялікі беларускі літаратурны гурток, то яго арганізаваў ніхто іншы, як Адам Ганоры Кіркор. Тыя людзі, якія гуртаваліся вакол гэтага гуртка, яны сталі праз пэўны час зоркамі беларускага адраджэння. Ён пісаў пра Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча і Вінцэнта Каратынскага. Кіркор быў чалавекам, вакол якога аб'ядноўваліся літаратары, вакол якога аб'ядноўваліся навукоўцы. Многія былі здольныя бясплатна даваць свае артыкулы ў ягоныя часопісы, толькі бы яны публікаваліся ў выданнях, якія выдаваў Кіркор. Кіркор быў чалавекам, які выступаў таксама з палітычнымі прапановамі. Ён выступаў на з'ездзе шляхты ў Вільні ў 1858 годзе, на якім выпрацоўваліся ўмовы скасавання прыгону. А таксама ён распрацаваў план выдання беларускіх кніжак для сялян, якія будуць вызваленыя ад прыгону, ці у інтэрпрэтацыі Рамуальда Зямкевіча для беларускага народу, які будзе вызвалены ад прыгону. Кіркору прысвячалі свае вершы беларускія творцы. Напрыклад, Арцём Вергадарэўскі, выдатны паэт, пра творчасць якога мы ведаем толькі дзякуючы Кіркору, ён напісаў верш у яго гонар на беларускай мове. У гэтым вершы ёсць такія радкі. «Адаська, родны Адаська, як мы цешымся з цябе. Душа твая зусім наська, і горніш усіх да сябе». У такім уяўленні Рамуальда Зямкевіча Адам Кіркор быў тым чалавекам, які аб'ядноўваў вакол сябе беларускую інтэлігенцыю. Ну і пра гэта пісаў не толькі Зямкевіч, пра гэта пісаў Караткевіч і Геннадзь Кісялёў, Адам Мальдзіс. І многія тыя, хто даследавалі інтэлектуальнае беларускае 19 стагоддзя, напісалі, канешне, што дзякуючы Адаму Ганору Кіркору была зроблена вельмі вялікія крокі наперад у беларусазнаўстве. Ён таксама змясціў шмат звестак з беларускага жыцця у часопісах, якія выходзілі ў Расіі і ў Польшчы. Такім чынам, можам сказаць, што выдаючы свае выданні пра Беларусь у Пецярбургу і ў Кракаве, замацаваў такі погляд на Беларусь як на самастойны народ і ў нашых суседзяў. Фактычна, пасля Адама Ганоры Кіркора нельга было сказаць, што Беларусь – гэта нейкая частка польскага ці рускага народаў. Ягоныя даследаванні цалкам пераканаўча давялі, што ёсць асобны беларускі народ са сваёй мовай, сваёй культурай. Часам ён не верыў у поспех беларускага адраджэння. Так, у 1859 годзе, калі быў забаронены друк пана Тадэвуша у перакладзе Вінцэнта Дуні Марцінкевіча, Адам Ганор Кіркор напісаў вельмі песімістычны ліст. Ён сказаў, што калі не будзе беларускай мовы, то Беларусь памрэ.
І, магчыма, гэта апошнія запісы беларускай мовы, якія ёсць вось у маіх часопісах. Аднак, як выяўляецца, ягоныя запісы гэта былі толькі прадвеснікамі беларускага адраджэння. Ён ніколі не імкнуўся да асабістага багацця, заўсёды ўкладваў свае грошы, уласныя грошы ў свае прадпрыемствы. Ён ніколі не імкнуўся ўзбагаціцца, ён імкнуўся данесці ідэю. І кніжка для яго была не самамэтай, часопіс быў не самамэтай, а быў сродкам распаўсюджання ідэі. А ідэя была тое, што Беларусь і Літва маюць багатую гісторыю, што Вялікае княства Літоўскае гэта дзяржава, якая не знікла, пакуль ёсць памяць пра яе. І тое, што беларускае адраджэнне, яно стала магчымым у пачатку 20 стагоддзя, у гэтым вялікая заслуга Адама Ганорыя Кіркора, памяці якога мы і прысвячаем гэты выпуск. Дзякуй за ўвагу.